Да сустрэчы з зоркамі беларускага спорту, алімпійскімі чэмпіёнамі па фрыстайле Алай Цупер і Антонам Кушнірам, а таксама са шматразовым чэмпіёнам Еўропы і свету па самба Андрэем Казусёнкам у Ляхавічах рыхтаваліся з усёй адказнасцю. Выстава спартыўных дасягненняў школ раёна, партрэты ў падарунак ад фанатаў і сапраўдны аншлаг у зале. Больш за 300 хлопчыкаў і дзяўчынак з Ляхавіцкага і Баранавіцкага раёнаў атрымалі унікальную магчымасць запытацца ў алімпійцаў пра што заўгодна. У асноўным, канешне, пытанні тычыліся спартыўных дасягненняў. Как вы совмещали материнство и спортивную карьеру? Когда уже приходилось уезжать за границу далеко, то помогали супруга, семья, помогала бабушка, прабабушка. Мои родственники с Украины помогали. Какие вы чувства испытывали при первой победе? После завоевания золотой медали, естественно, то есть я был безмерно рад. Это был шажок в большой спорт для меня. Падчас сустрэчы ўзнагародзілі пераможцаў штогадовага раённага агляду конкурсу лепшых юных спартсменаў і лепшага дзіцячага трэнера. Для іх вялікі гонар атрымаць узнагароду з рук спартыўных зорак такой велічыні. Конечно же, я думаю, что такие встречи, к примеру, в моем детстве у меня такого не было. Если бы я встретилась с олимпийским чемпионом, это, конечно, бы запомнилось на всю жизнь. И я думаю, что сегодняшняя встреча для кого-то будет запоминаешься на всю жизнь и, может, кого-то подтолкнет к новым победам, к новым успехам. Очень рад, что получилось, у нас довелось это все прекраснейшее мероприятие посетить. И очень тепло нас здесь встретили. Услышал много интересного по поводу молодых спортсменов. Хочу пожелать, конечно же, здоровья и хочу пожелать, чтобы никогда не опускали руки. Двигались вперед с намеченным целям, и я думаю, все будет получаться. Па завяршэнні дыялогу можна было атрымаць аўтографы і зрабіць фотаздымкі на памяць. Выстраілася цэлая чарга. Я очень рада, что у нас в городе проводят такие встречи, встречи с олимпийскими чемпионами. Я сама занимаюсь спортом и понимаю, как иногда очень тяжело и трудно достичь победы, достичь высоких целей, которые ставишь перед собой. Нужно брать пример с олимпийских чемпионов, с их трудолюбия и усердия. Сустрэча атрымала працяг у раённай дзіцяча-юнацкай школе алімпійскага рэзерву, дзе шматразовы чэмпіён свету і Еўропы па спартыўным самба Андрэй Казусёнак правёў майстар-класс. Конечно, они очень полезны, когда есть стремление у детей заниматься спортом, и мне очень приятно проводить такие встречи. Я на таких встречах редко бываю, но именно это запомнится мне очень хорошо. Я даже сам достал телефон и снимал, чтобы поделиться своими друзьями, как здесь нас встречали детишки, какое было у них огромное желание. У спарынгах з рабятамі чэмпіён прадэманстраваў у тым ліку і свой фірмовы прыём – кідок праз спіну з кален. Мне очень нравится, что я постоял с великим спортсменом, олимпийским спортсменом Беларуси. Это шикарно, сказать, это непередаваемое ощущение. Што ж, магчыма, для кагосьці гэтая сустрэча стане добрым стымулам, і хутка мы пачуем новыя імёны беларускіх зорак спорту. Чакаем. Алена Раку, Діяна Мішчук, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».